Працуе машына, рэпрэсію. Яна працуе. Яе ніхто не спыняў. Прыезд Коула ніяк не ўплывае на працу Губазіка ці на працу КДБ. Іх запусцілі ў 20-м годзе, ў 21-м годзе. Яны паехалі. Ад таго, што нехта вядзе перамовы з Лукашэнкам, а то, што Лукашэнка там віляе хвастом сваім з кімсьці, падносіць водку, ці камусьці гарэлку, ці камусьці нешта яшчэ робіць. І вось гэтыя знешнепалітычныя гэтыя гульні, такі дэнсінг ад Лукашэнкі, гэта ніяк не ўплывае на тое, як працуюць гэтыя органы. Пакуль не будзе каманды зверху, так, стоп. Прычым я бачу так, ведаеце, Зміцер, што яна не можа быць частковай. Вось не можа быць каманды, не, вы Хлістова, калі ласка, не чапаеце, а затое вось некага іншага чапаеце. Прайшло сапраўды 6 гадоў. І калі нехта не жадае перагарнуць старонку, то гэта сам Лукашенко першую чаргу. Ён кожны раз, на кожным выступе перед сваімі гэтымі кажа пра 20-й год. Мы яго напалохалі, вельмі моцна напалохалі. Хутчэй вы, а не я, таму што я, канешне, сидзеў за кратамі на Магулу. Вось. І ён запалоханы, і ён гэты чалавек, які не можа перагарнуць гэтую старонку. Вось такі ён вельмі слабы,